Сябры, вітаю! Мы з вами знаходзімся ў слаўным горадзе Ляхавічы. І сёння мы пра іх з вами пагамонім. Галоўная славутасць ляхавічаў – гэта, канешне ж, знакамітая бастыённая фартэцыя. Калі проста так прыехаць і пачаць шукаць славутую бастыённую фартэцыю, вы, канешне ж, пойдзеце да каменя, які усталяваны побач з тым месцам, дзе яна была. Але тут ад пачатку фартэцыю не знайсці. Ёсць камень, ёсць на ім выява фартэцы, але ўсё не так проста. Хацеце верце, хацеце не, але мы стаім з вами пры ўваходзе ў Ляхавіцкую фартэцыю. Так сталася гістарычна. Славуты, магутны Ляхавіцкі замак. Да, ён быў зруйнаваны, яго валы былі разбураны, але яго можна знайсці. Не там, каля каменя. Той камень бязлітасна хлусіць. За маёй спінаю знаходзіцца роў. Гэта пачатак замкавага рва. Менавіта тут пачыналася фартэцыя. Вось ідзе лінія абароны. Калісьці яна была досыць даўгая. Вось, паглядзіце. Ажно датуль, далёка-далёка. Мы, магчыма, з вами не ўбачым, дзе ў людзей цяпер стаіць цяпліца. Там сканчваўся роў. Шаноўнае панства, запрашаю вас прайсці ў сцены Ляхавіцкага замку. Мы заходзім праз браму славутай Ляхавіцкай фартэцыі. Калісьці тут быў развадны мост. Цяпер тут дарога, тут жывуць людзі, але гэта ўсё менавіта гістарычны роў. І вось мы на тэрыторыі Ляхавіцкай фартэцыі. Мы прайшлі праз браму, праваруч і леваруч бастыёны, мы у сапраўдным замку. Ад яго нічога не захавалася. У 19 стагоддзі адбыўся вялікі пажар. Увесь горад згарэў дашчэнту. А тут, дзеля яго аднаўлення, аказаўся халяўны будматэрыял. Нагадаю, беларусы нічога не выкідаюць. Увесь матэрыял прыйшлі, разабралі, халяўная цэгла, і з яго пабудавалі, адбудавалі, аднавілі ўвесь гістарычны цэнтр Ляхавічаў. Ляхавіцкая фартэцыя аднавілася. Што праўда, сёння ад яе нічога не засталося. На яе землях цэлы жылы квартал. Як яна выглядала калісьці? А во, шаноўнае панства, у нас ёсць цікавы план. Вось мы з вами прайшлі праз Вясны мост, перакрочылі раку Ведзьма, прайшлі праз барочную браму з гадзіннікам, гэта вельмі важна, і ўжо стаімо на тэрыторыі фартэцыі. Але ці ж сапраўды фартэцыя сышла ў нябыт? Ні ў якім разе. Я вам пакажу тое месца, якое ад даўняга замку захавалася. Ну што ж, хадземце. На месцы замку вось там стаяў палац гетмана. Сябры, уключыце фантазію і уявіце. Ён перад намі паўстае. Калісьці там шаноўны гетман Ян Караль Хаткевіч піў віно, сваю дачку суправаджаў на вяселле ў Вільню, а цяпер там нічога няма. Ну, включым фантазію. Фартэцыя не сышла ў нябыт. Ад яе захаваўся артылерыйскі цэйхгаус. Ці ёсць ён на самой справе? Ну, ведаеце, гэта пытанне спрэчнае. На яго падмурках стаіць вось гэты прыўкрасны дом. У 19 стагоддзі гэта быў Ляхавіцкі земскі суд. У падвалах фартэцыі была турма для тых, хто парушыў закон. Але гэта адзіныя падмуркі 17 стагоддзя, якія памятаюць гетмана Яна Караля Хаткевіча, у якіх захоўваўся запас зброі і пораху славутай Ляхавіцкай фартэцыі. То бок, Ляхавіцкая фартэцыя не знікла. Яна ёсць, проста яе не бачна. А каб яе пабачыць на свае вочы, шаноўнае панства, мы шчыра запрашаем вас на нашыя вандроўкі. Вы не толькі пабачыце фартэцыю, вы даведаецеся, куды правільна глядзець, каб пабачыць нашую даўніну. Хоць фартэцыі сценаў няма, няма палацу гетмана Хаткевіча. Да, калісьці ў Ляхавічы адбыўся вялікі пажар, горад згарэў, але матэрыял, з якога была пабудавана фартэцыя, ён пераўвасобіўся. І вось цяпер, шаноўнае панства,
Шчыра запрашаю вас на каву у стенах Ляхавіцкай фартэцы. Хадземце. Мы с вами побачили место, где была знакомитая славутая Ляхавіцкая фартэца, але яе сцены не зышлі ў нябыт. І вось, шаноўнае панства, у Ляхавіч ёсць будынак, дзе можна пабачыць цэглу той самай славутай фартэцы. І цяперака тут наліваюць годную каву. Шчыра запрашаем у Ляхавічы, бо ляхавічы шчыра вітаюць гасцей.